Рабіце тое, што дазваляе адчуваць сябе шчаслівым. Будьце шчырыя ў першую чаргу перад сабой. Такія парады сваім вучням дае перад выхадам на сцэну кіраўнік вакальнай студыі Анастасія Віцебская. Яе музычнаму цэху хутка споўніцца 12 гадоў. За плячыма вучняў тысячы конкурсаў і перамог, у тым ліку і на міжнародных арэнах. Анастасія дзеліцца сваімі ведамі не толькі з суайчыннікамі. Геаграфія спевакоў шырока. Расія, Ірландыя, Мексіка, Германія. Сакрэтаў ні ад кога не хавае. Основа – это не громкость, основа – это душа. Ну, по факту песни – это и есть душа, да? Мы в пении не думаем по большей степени. Точнее, когда мы думаем, мы чаще делаем ошибки. Надо чувствовать. И это самое главное. Вучні студыі прымаюць удзел у факт-арбай з першага сезона. Часцей гэта падлеткі, і многія з іх як на заняткі, так і на адборы прыязджаюць розных гарадоў. Марыя Дудар Светлагорска скончыла 11 класаў і плануе паступаць ва універсітэт культуры і мастацтва на эстрадны вакал. У адборы на факт-арбай таксама мае вопыт. Я езжу на конкурсы очень часто, вот как раз из 5 лет начала ездить. Мне очень нравится, я обожаю ездить на конкурсы, это какой-то опыт. Я после конкурса сразу становлюсь сильнее, как бы у меня сразу плюс уверенности. Я обожаю участвовать, обожаю соревноваться, мне нравится. Двадццідвухгадовая Александра Чорная працуе на гомельскім прадпрыемстве вязальшыцай. Як на працу, так і на заняткі прыязджае з Рэчыцы. Музыка для Сашы ўсё жыццё. Гэта тое, дзеля чаго варта жыць. Вакал у нейкі перыяд стаў аддушаны ў працэсе доўгага лячэння. Вокалом я начала заниматься с 5 или с 6 лет. Этому поспособствовало лечение в Минске в Боровлянах в онкоцентре. К нам приезжали артисты. Я поняла, что это очень интересно, очень круто. И чтобы лечение давалось легче, я попросила маму, чтобы она меня отвела петь, чтобы я пела, и лечение проходило легче для меня. На факт-арбай я хочу получить в первую очередь новый опыт, так как это уже другой телепроект. И, конечно же, просто попробовать свои силы снова. Каб прыняць удзел, трэба запоўніць анкету і прыйсці на праслухоўванне. З сабой трэба мець дакументы для пацвярджэння асобы. У Гомелі адборы пройдуць 30 чэрвеня і 1 ліпеня з 12 до 18:00 па вуліцы Камунараў 6.